Галоўнай задачай развіцця сельскай гаспадаркі стане нарошчванне вытворчасці і павышэнне эфектыўнасці дзейнасці сельгасарганізацый. Валавы аб'ём прадукцыі павінен вырасці не менш чым на 5%. Росту вытворчасці павінна спрыяць прынятае аблвыканкамам рашэнне аб накіраванні на будаўніцтва аб'ектаў АПК сродкаў абласнога бюджэту ў суме больш за 70 мільёнаў рублёў. Гэтыя сродкі атрымае 21 гаспадарка вобласці. У асноўным сродкі будуць накіраваны на будаўніцтва жывёлагадоўчых комплексаў. У тым ліку па абласной інвестпраграме будзе пабудавана і рэканструявана 19 малочна-таварных ферм. Гэта дасць магчымасць павялічыць вытворчасць малака не менш чым на 5%, прадукцыі вырошчвання буйной рагатай жывёлы не менш чым на 2%. У гэтым годзе вобласць атрымае менш прадукцыі вырошчвання жывёлы з-за недабору свініны. У гэтай сувязі на 2019 год ва ўсіх раёнах даведзены планы па павялічэнні вытворчасці мяса за кошт росту сярэднясутачных прыбаўленняў буйной рагатай жывёлы і птушкі. У прыватнасці, ў Бярозаўскім, Кобрынскім і Жабінкаўскім раёнах павінны быць адноўлены раней закрытыя свінагадоўчыя фермы і комплексы. У Драгічынскім раёне ў гэтых мэтах будуць выкарыстаны магутнасці свінагадоўчых комплексаў камбікормавага завода. Баранавіцкаму раёну з мэтай папаўнення недабору мяса даручана эфектыўна і аператыўна прапрацаваць пытанне перапрафілявання часткі пляцоўкі баранавіцкага камбіната хлебапрадуктаў пад вырошчванне куранят бройлераў.